А я вам нагадую, што было б непаганенька, каб вы паставілі ўпадабайку гэтаму эфіру на Ютубе, потым калі яно выйдзе яшчэ як відэа, бо многія там абяцалі пісаць каментары, але хапіла на толькі на адзін эфір, толькі пад адным эфірам там усе, хто плюсануў, напісалі каментары. Гэта трэба рабіць кожнага разу, каб алгарытмы Ютуба працавалі і бачылі, што гэта відэа сапраўды камусьці цікавае, і тут цікавая інфармацыя выкладаецца, і прапаноўвалі яго паглядзець як мага большай колькасці людзей. Ось, і такім чынам бы наша суполка пашыралася бы. Таму давайте не будзем леніцца, не будзем шукаць сабе выпраўдання ў тым, што я пастаўлю каментар, калі дэпутаты няхай спачатку паставяць каментар, і лайк няхай праціснуць. І пакуль не будзе рэпосту на канале Ганчаренко, я таксама не буду нідзе гэта ўсё рэпосціць. І пакуль Ермак не напіша свой каментар з 7 смайлікаў, майго каментара пад гэтым відэа таксама не з'явіцца. Гэта ўсё ў выпраўданні слабкіх людзей. Смешна атрымалася.